Дзень добры, шановнае панства! Вёска Крамяніца. А знаходзіцца гэтая вёска ў Зельвенскім раёне Гродзенскай вобласці былое вялікае княства літоўскае. Сёння Рэспубліка Беларусь. Тут вось ёсць яшчэ вёсачка Дольная Крамяніца, ёсць Горная Крамяніца, а гэту вёску калісьці называлі яшчэ Касцельная Крамяніца. Ну дык у гэтую вёсачку давайте мы з вами зараз і завітаем. Наперад! Звез меня туда, где рода нема. Звез меня туда, где рода нема. Не родимого, не судимого. Не родимого. Милая моя, неправда твоя. Милая моя, неправда твоя. Через улицу, там хома моя. Через улицу, там кома моя, через другую, там сестра моя. Через другую, там сестра моя. Для моей сестры два дома стоять. Для моей сестры два дома стоять, а на тех домах голуби сядять. Сама гэтая вёсачка, паважанае панства, яна размясцілася якраз на беразе вось гэта невялічкай рэчачкі. Гэта рэчачка завецца Самараўка. Дык вось раней гэта рэчка звалася не Самараўка, а Крамяніца. Вось, таму што на дне гэтай рэчкі ёсць вельмі шмат залежаў крэмню. І наогул крэмню, паважанае панства, тут вельмі шмат вакол. Вось што я вам скажу, адсюль і назва вёскі Крамяніца. Ну, а рэчачка гэтая, яна цячэ толькі па Зельвенскім раёне. Даўжыня всего таки 14 километров. Ну, але вы не глядите, что она такая невеличкая речачка. Я вам скажу, что эта речачка упадает далей у Зельвянку, а там у Нёман и аж у Балтыйское море нясе свои воды. И калі б, можа, не эта речачка Самараўка, то Балтыйское море, может, и не было таким, як оно есть сегодня. Вось гэтая вёсачка, паважанае панства, яна вядома яшчэ аж другой паловы 15-го стагоддзя. І самым першым бясспрэчным уладаром гэтай вёсачкі лічыцца такі Рачка. У Рачкі тут быў двор свой. Ну і ў Рачкі нарадзіўся сын, якога назвалі Юндзіл. І Юндзіл таксама валодаў гэтым маёнткам Крамяніца. Ну а ў Юндзіла нарадзіўся сын Мікалай. Я вам скажу, што Мікалай Юндзілавіч, ён быў такім знакамітым чалавекам у Вялікім княстве літоўскім. Ён быў кухмейстрам у самой вялікай княгіні Алены Івановны, жонкі Александра Ягелончыка. І ў 1498 годзе Мікалай Юндзілавіч у Александра Ягелончыка падпісаў пацверджанне на валоданне вось гэтым маёнткам Крамяніца, якім валодалі ягоны бацька і ягоны дзед.
Мікалай Юндзілач, паважанае панства, ён даслужыўся аж да маршалка гаспадарскага і быў ім аж да самой смерці. А вось ён памёр у 1527 годзе. Ну, а гэты маёнтак Крамяніца яшчэ доўга належаў ягоным нашчадкам. Ну і вось аднойчы прыгожа дзяўчына Альжбета з гэтага роду пабралася шлюбам з Мікалаем Вольскім. І такім вось чынам все гэтыя землі крамяніцкія становяцца уласнасцю шляхцічаў вольскіх. У Мікалая Вольскага і Альжбеты нарадзіўся сын Крыштаф. І гэты, кажуць, Крыштаф Вольскі быў вельмі чалавек набажны. Ён вельмі шмат грошай ахвяраваў на будаўніцтва касцёлаў. Але пан Бог вось дзетак яму чамусьці не даў. Ён памёр бяздзетны. Ну і гэты маёнтак Крамяніца перайшоў да ягонай блізкай радні, да маршалка Ваўкавыскага і кашталяна Віцебскага Мікалая Вольскага. Ну і Мікалай Вольскі, як і Крыштаф, таксама быў чалавек вельмі набажны. І ён разам са сваёй жонкай Барбарай у 1617 годзе вось сюды, у гэты маёнтак Крамяніца з Кракава запрашае манахаў канонікаў латаранскіх. Гістарычная даведка. Канонікі латаранскія. Манахі каталіцка-манаска ордэна святога Аўгусціна. Ордэн утварыўся ў сярэдзіне 11 стагоддзя пры базыліцы святога Яна на латаранскім пагорку ў Рыме. Прыбылі ў Кракаў у 1399 годзе з Чэхіі па запрашэнні Ягайлы, які выконваў пажаданне каралевы Ядвігі. У 1405 годзе Ягайла фундаваў ім кляштар, а біскуп Пётр Выш перадаў ім парафію і касцёл Божага цела. У пачатку 17 стагоддзя кляштары канонікаў латаранскіх з'явіліся ў гарадах і мястэчках Вялікага княства Літоўскага. Самым першым паселішчам на Беларусі, куды прыйшлі канонікі латаранскія, паважанае панства, гэта была Крамяніца. Вось гэтая. Гэта быў 1617 год. Праз год яны ўжо з'явіліся ў Старым Быхаве, і толькі праз 8 гадоў канонікі латаранскія з'явіліся ў Вільні, якая на працягу не аднаго стагоддзя з'яўлялася калісьці сталіцай беларусаў. Ну, што да канонікаў латаранскіх, то тут вось у Крамяніцы яны ў будні дні хадзілі вось у чорных сутанах, а ў святочныя дні адзявалі белую сутану. Ну і канонікі латаранскія яны практыкавалі вось 3 манаскія абеты. Гэта паслушанне, цнатлівасць і жабрацтва. Тут у Крамяніцы у 1617 годзе яе гаспадар пан кашталян Мікалай Вольскі будуе для манахаў канонікаў латаранскіх касцёл. І уявіце сабе, што той касцёл 17 стагоддзя дайшоў аж да нашых дзён. Вось ён, паважанае панства, вось гэты касцёл, дзе будаваў Мікалай Вольскі. І гэты касцёл у 17 стагоддзі быў асвечаны біскупам Даўгяла ў гонар святога Юрыя. У гэтым касцёле пахаваны фундатары. Гэта пан кашталян Мікалай Вольскі і ягоная жонка Барбара з роду воінаў. І дзякуючы таму, што гэты касцёл не зачыняўся, не перабудоўваўся, а тут захавалася іхняе надмагілле. Вось пані Барбара тут паказана ў манаскім адзенні, а пан Мікалай, ён у рыцарскіх даспехах. Тое, што Вольскі паказаны тут у адзенні рыцара, гэта не выпадкова. З'яўленне такіх помнікаў, як кажуць мастацтвазнаўцы, абумоўліваў той патрыятычны ўздым, які перажывала Рэч Паспалітая на працягу 17 стагоддзя. Былі ў гэтым стагоддзі толькі 32 мірныя гады.
У атмасфере вайны людзі нараджаліся, жылі і паміралі. І гэта садзейнічала стварэнню культа воіна, воінскай доблесці і патрыятызма. Кампазіцыя аздобленая калонамі, гербам, расліннымі ўзорамі, і мастацтвазнаўцы выказваюць думку, што аўтарам скульптуры мог быць мясцовы скульптар. Такі кампазіцыйны прыём з'яўляецца арыгінальным і не сустракаецца больш ні ў адным з храмаў Беларусі. Разам з касцёлам, паважанае панства, пан кашталян Мікалай Вольскі і ягоная жонка Барбара з роду воінаў тут будуюць і кляштарныя будынкі для манахаў, канонікаў латаранскіх. Кляштар тут яны заснавалі 20 чэрвеня 1617 года. І гэтаму кляштару вольскія дораць две суседнія вёсачкі тут, а таксама 15 маргоў сенажаці, 15 валокаў зямлі, а таксама ўсю зямлю вакол касцёла гэтага і кляштара. А яшчэ пан Мікалай Вольскі падтрымліваў кляштар, кажу, такім чынам. Ён даў загад, каб кожны гаспадар з яго земляў гэтых крамяніцкіх, калі не прыходзіў у касцёл на свята якое альбо ў нядзелю, то павінен быў кляштару аддаць аднаго вала. Вось так. Спачатку на свята ў касцёл зайдзі, а пазня ўжо сваімі справамі займайся. І гэту добрую традыцыю пазней працягваў і сын пана Мікалая Казімір Вольскі. Ён у Мікалая Барбары быў адзіны, і пасля смерці бацькоў яму дастаўся гэты маёнтак Крамяніца. Ну і ён працягваў будаўніцтва кляштара тут. Тут, значыцца, пры касцёле быў шпіталь для бедных, тут дзейнічала ружанцовае братства. Ну і тут была пры кляштары у манахаў вялізная бібліятэка. У 1783 годзе гэта бібліятэка налічвала 1055 рэдкіх кніг. І ў бібліятэцы гэтай тут знаходзілася яшчэ і вельмі шмат рукапісаў 17 стагоддзя. Манахі, канонікі латаранскія, яны вельмі шмат увагі аддавалі вось адукацыі. Яны самі шмат чыталі і вучылі гэтаму сваіх прыхажан. Яны будавалі школы. І ў 17 стагоддзі тут, у Крамяніцы, пры кляштары была школа, дзе дзетак вучылі не толькі чытаць і пісаць, а і розным навукам. Вось, і праіснаваў тут кляштар канонікаў латаранскіх да 1832 года. Яго закрылі адразу пасля паўстання шляхецкага 1831 года. А самыя рэдкія кнігі з гэтай бібліятэкі адсюль былі вывезены ў Петербург.
Вольскі маёнтак Крамяніца належаў да 1641 года. Ну і расказваюць, што вось Казімір Вольскі, яго жонка Регіна, нешта залезлі ў пазыкі, ну і былі вымушаны Крамяніцу прадаць. А набыла Крамяніцу у іх жонка, значыцца, уладара Беластока Крыштафа Весялоўска Александра Весялоўская. Александра і Крыштаф, яны, значыцца, збудавалі ў гародні кляштар Брыгітак, і ў 1643 годзе увесь гэты маёнтак Крамяніца дораць менавіта вось манахіням Брыгіткам. Гістарычная даведка. Брыгіткі і брыгітанне. Члены каталіцкага манаскага ордэна, заснаванага Брыгітай, дачкой шведскага князя Біргера. Першы кляштар ордэна створаны ў 1334 годзе ў паўднёвай Швецыі. Пасля смерці Брыгіты ордэн пачалі называць брыгіцкім. Ордэн ствараўся галоўным чынам для жанчын, аднак у яго маглі ўступаць і мужчыны, якія былі ў ім духаўнікамі. Існавалі змешаныя для брыгітак і брыгітанаў кляштары, а былі і толькі жаночыя. Ордэн хутка пашыраў свой уплыў. На Беларусь брыгіткі трапілі праз Польшчу. Статут і традыцыі ордэна спрыялі таму, што ў яго ўступалі, як правіла, дзяўчаты са шляхецкіх і магнацкіх сем'яў, што вызначала трывалае эканамічнае становішча кляштароў брыгітак і брыгітаў. Статут брыгітак, паважанае панства, ён не патрабаваў вось ад манахінь такога абавязковага ўстрымання і беднасці. Ну, як той казаў, можна так, а можна і гэтак. Ну і ў гэты манаскі ордэн ішлі дзяўчаты, канешне, з такіх багатых сем'яў, шляхецкіх і магнацкіх. Ну і ордэн быў вельмі багаты і ад улад меў, ну, поўную падтрымку і розныя прывілеі. Так вось, напрыклад, у 1661 годзе брыгіткі былі цалкам вызвалены ад ваеннага падатку. Тут у Крамяніцы вось касцёл і кляштар гэта была ўласнасць канонікаў латаранскіх. А вось усе землі гэтага маёнтка Крамяніца гэта ўжо была ўласнасць святых сёстраў брыгітак. Самі яны тут не жылі ў Крамяніцы, а кіравалі ўсім з гародні. А вось тут, на гэтых землях Крамяніцы, значыцца, усім займаліся іхнія адміністратары. Ну, брыгіткі, паважанае панства, яны тут адразу адмянілі закон, які дзейнічаў пры вольскіх. Вось, ну, што калі хто не быў у нядзелю альбо на свята ў касцёле, то павінен аддаць вала. Валы патрэбны былі сялянам. Ну, напрыклад, каб вазіць лес, вось, бярвенне да рэчкі і сплаўляць гэты лес у гародню на патрэбы кляштара брыгітак. Ну, а ўзімку сяляне тут пралі на патрэбу кляштара там лён, воўну, ну, шмат чага рабілі. Ну, і наогул я вам хочу сказаць, што вось святыя сёстры трымалі ў вялікай строгасці вось сваіх сялян маёнтка Крамяніца. Ну, напрыклад, яны забаранялі мясцовым сялянам прадаваць там валоў, кароў, авечак за межы маёнтка, а таксама забаранялі дзяўчатам выходзіць замуж за межы маёнтка. Ну, строгія такія былі, я вам скажу, гэтыя святыя сёстры, ну і мясцовае сялянне пачалі пакідаць свае хаткі, трошкі ад іх уцякаць. Значыць, у лепшыя месцы. Так вось, у 1762 годзе у маёнтак Андрэя Укольскага уцякло аж 9 сялян вось крамяніцкіх. Ну і сёстры брыгіткі, яны пакрыўдзіліся на пана Андрэя, хацелі на яго суд ужо падаваць. Ну, але той падышоў да справы, ну, як кажуць, па-людску. І манахіням заплаціў 1300 злотых, чым яны засталіся вельмі задаволеныя. Зямельныя ўладанні сясцёр брыгітак тут у гэтым маёнтку раслі што на дражах і хутка дасягнулі зямель сапегаў. І ў 1750 годзе Міхал Сапега з брыгіткамі нават падпісаў дамову на сумеснае будаўніцтва грэблі, якая б злучала іхнія землі, землі сапегаў і брыгітак. Ну, да якога часу гэты маёнтак належаў брыгіткам, я, панаў, не ведаю. Ну, скажу вам, што тут і па сённяшні дзень вось у Крамяніцы жывуць монахіні. Ну, правда, ўжо іншага ордэна, ордэна святой Кацярыны Александрыйскай. Тут у Крамяніцы, вось у гэтым кляштарыку, яны жывуць, моляцца Богу і тут дапамагаюць людзям.
І забыў сказаць, паважанае панство, што вось Крамяніца гэта колішняе мястэчка. І мястэчкам яно ўжо было пазначана яшчэ аж у 1613 годзе на мапе Тамаша Макоўскага. У сярэдзіне 19 стагоддзя тут у мястэчку Крамяніца быў касцёл. Ля касцёла быў шпіталь для бедных. Была пры касцёле тут школа. Ну а яшчэ вось у мястэчку тут дзейнічала карчма, вадзяны млын. З 1832 года тут дзейнічала вінакурня. Ну і гэтае мястэчка Крамяніца не абышлі, канешне, і падзеі 1863 года. За падтрымку паўстанцаў Кастуся Каліноўскага мясцовы ксёндз Іосіф Меншэўскі быў арыштаваны і асуджаны на высылку ў глыб Расіі. І назад на радзіму ён вярнуўся толькі ў 1883 годзе, калі яму было ўжо больш за 70 гадоў. Насупраць касцёла праз дарогу знаходзяцца старажытныя колішнія каталіцкія могілкі. Недзе пад канец 19 стагоддзя на гэтых могілках была збудаваная вось гэтая каплічка. Гэтыя старажытныя могілкі, яны вельмі вялікія, і тут і па сённяшні дзень хаваюць усіх памерлых з крамяніцкай парафіі. Падчас бальшавіцка-польскай вайны ў 1920 годзе гэтыя землі былі занятыя чырвонай арміяй. І тады вось з падачы жонкі ваўкавыска аптэкара пані Вольскай тут у Крамяніцы была створана падпольная польская арганізацыя, якую бальшавікі называлі Белагвардзейска-шпіёнска-польская. Ну і, значыцца, збіраліся гэтыя ўсе людзі у мясцовага ксяндза тут у Крамяніцы, у пробашча Клена. І ён на гэту арганізацыю ахвяраваў ксёндз вельмі шмат грошай, кажуць, але праіснавала гэтая польская арганізацыя тут нядоўга. Неяк у Ваўкавыску да аптэкі пані Вольскай прыйшлі 3 мужчыны. 2 з іх прадставіліся польскімі афіцэрамі, а адзін быццам англічанін. Ну, яны пачалі расказваць пані Вольскай, што хочуць тут вось у тылу бальшавікоў у лесе стварыць партызанскі атрад. Што мае дзеля гэтага грошы, але няма ў іх людзей. Ну і пані Вольская паверыла гэтым 3 мужчынам і прывезла іх сюды ў Крамяніцу, да ксяндза Клена. Ну, яны пачалі тое самае расказваць ксяндзу, і ксёндз таксама ім паверыў і аддаў ім увесь спіс сваёй падпольнай арганізацыі. Назаўтра пачаліся арышты. Арыштавалі, паважанае панство, аж 40 чалавек. Ну і судзілі іх вельмі хутка, таму што з захаду ўжо ішлі сюды жаўнеры войска польска, бальшавікі адступалі. І таму ксяндза Клена, пані Вольскай, яшчэ некалькі чалавек яны расстралялі, а шмат каго 8 верасня 1920 года адправілі ў Сібір. Ну, з 1921 па 1939 год гэта была тэрыторыя Польшчы, і Крамяніца тады была цэнтрам гміны Ваўкавыска павета Беластоцка ваяводства. Сустрэліся ля студні гэта 2 кабеты, ды адна другой кажа, пані Вальжына,
Мае куры перасталі несціся. Можа, параду дасце якую, што рабіць ім. Ну, тая паглядзела на яе, кажа: пані Вольга, а вы возьмите, ды парэжце іх. А што, пані Вальжына, гэта ім на карысць пойдзе? Да чаго гэта я? На календары вясна, а на вуліцы бачыце, што вось робіцца, а ўжо ж прыйшла пара капцы адкопваць, ды бульбу перабіраць, ды садзіць яе, каб увосень выкапаць, ды зімку перазімаваць. Ну, пажанае панство, мушу з вами сёння развітацца, так што поспехаў, усё найлепшае і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!